Добрый дзень усім добрым людзям. Вось узнікла у нас такое пытанне, такая праблема, якую было цяжка вырашыць. Тут стаіць у нас на аўто, на Subaru Libera коса і маторная коса, яе фішка, папа ды мама. І вось гэтыя фішкі родныя, вось я іх трымаю ў руках. Яны, дарэчы, пагнілі, паржавелі гэтыя кантакты, гэтыя ламелькі. Вось тут добра бачна, где-то яна, вось. Такие яны былі, уже іх рамантавалі, бываеш, рухаешься, і аўто глохне, таму што гэтыя былі піны як раз плюс, і на падачу вось на гэтыя фарсункі. Знікала напруга, і аўто станавілася. Мы доўга шукалі, дзе б знайсці нам такую фішку на 16 пінаў. Шукалі касу маторную, нідзе нічога не было. Такіх уже фірмовых няма, толькі калі замаўляць недзе з Китая. І вось сын шукаў, і, дарэчы, знайшоў фішку за $3. Яна нам прыйшла з AliExpress, дзе ён яе вынайшоў, я не ведаю. Але яна уже адно і тое. Вось яна цалкам паўтарае і памеры, і формы, і колькасць піноў, і ўсё гэта было наше шчасце, што мы ее знайшлі. І сын пры дапамозе вось такіх абцугоў абсадзіў яе, усе ламелькі, ушлі ў камплекце такія сіліконавыя гумавыя прокладачкі, і вось гэта маторная коса, і ён зрабіў такую прыгожую, а гэта вось коса, якая ідзе уже ў глузды аўто. І вось за $3 плюс залатыя рукі у нас будзе добрае злучэнне, мы зможам ехаць і не баяцца, што па дарозе дзе-небудзь заглохнем, бо раней гэта была цэлая праблема. Колькі я не звяртаўся да розных аўтаэлектрыкаў, пакуль не падрос мой сын і не зрабіў, у нас гэта не вырашалася. Усім усяго найлепшага, надзейных кантактаў.